Усім прывітання, з вами змейстер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна у нашым штотыднёвым эфіры з плаваючым троху графікам, але тым не менш мы сустракаемся з нашым выкшталцоным экспертам, палітычным аглядальнікам, гісторыкам Александром Фридманом. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Дмитрий, вітаю. Спадар Александр, давайте пачнем, можа быть, з таго, якая ўсё ж таки на сённяшні дзень рэакцыя ў Еўропе, ну можа ўжо троху там хваля, вось гэта сцішылася, і рэакцыя на дзеянні Трампа, на яго словы, на словы прадстаўнікоў адміністрацыі Трампа, таго ж самага Венса, там іншых. Вот як троху супакоіліся, там злётаўшы да Макрона там на парыжскія круасаны, ці ўсё ж таки якая на сёння вот рэакцыя на ўсё то, што адбываецца? Я б не сказал, что так уже ўсё прынцыпова змянілася. Вось гэты шок, які выклікала прамова Венса, ну і першыя крокі Трампа, і ўсё тое, што працягваецца у украінскім кантэксце, тое, што Трамп робіць, тым больш там же назіраецца відавочная радыкалізацыя. Я б не сказаў, што гэты шок знік у кіраўніцтва еўрапейскіх краінаў, прычым пэўных краінаў, перш за ўсё Францыі. Что тычыцца еўразвяза і Великабрытаніі, ну яны разумеюць, што трэба нешта рабіць, што нельга заплюшваць вочы, патрэбна быць нейкая рэакцыя. Але ў якім накірунку гэта пакуль пад вялікім пытаннем, тым больш што еднасці ў еўразвязе ну насамрэч на дадзены момант не назіраецца. Ёсць краіны, якія мне падабаецца адчуваюць сваю адказнасць за лёс Еўропы і прынамсі на словах гатовыя нешта зрабіць. Это тая ж Францыя, там заявы Макрона про тое, што Францыя гатовая ўзяць на сябе ўсе абавязкі па бяспецы ў Еўропе, пакуль аднак пытання, ці хопіць магчымасцяў, ці хопіць патэнцыялу, ці хопіць фінансаў, каб гэта зрабіць. Но гэта пакуль іншае пытанне, але прынамсі ёсць такія прынцыповыя заявы. Ёсць заявы з брытанскага боку про тое, што Великабрытанія будзе відавочна удзельнічаць і дашле сваіх вайскоўцаў ва Украіну, калі гэта спатрэбіцца, калі будуць адпаведныя умовы, то бок тут рэакцыя прысутнічае. У астатнім пакуль наступствы гэтага шоку яны не пераадолены. Відавочна, што ўсё будзе так хутка і што ўсё будзе так радыкальна, я б нават сказаў імкненна і настолькі жорстка, ну гэтага відавочна не чакалі, хаця чакаць было варта. Трамп насамрэч ён не хаваў сваіх поглядаў, Венс не хаваў сваіх поглядаў, і накірунак быў зразумелы, што ў гэтым накірунку хутчэй за ўсё і будзе ісці будуць ісці Злучаныя Штаты. Але ж тое, што збліжэнне з Расіяй будзе такім хуткім, пазіцыя антыукраінская настолькі радыкальная, пазіцыя антыеўрапейская настолькі радыкальна, гэта, канешне, такі нечаканы момант. Але тут трэба выходзіць з гэтага шокавага стану, часу-то няма, трэба дзейнічаць. Ну і тое, што Стармер і Макрон на наступным тыдні збіраюцца ў Злучаныя Штаты і будуць размаўляць з Трампам, гэта важны момант. Я б нават сказаў ключавы момант, калі стане зразумела, наколькі гэты раскол захаду ён глыбокі. Калі місія Стармера і Макрона праваліцца, а я гэтага не выключаю, ну тады сітуацыя, канешне, якасна пагоршыцца. Некалькі пытанняў мне хацелася ўсё ж таки каб вы больш падрабязна сваё меркаванне выказалі. Па-першае, вось гэта збліжэнне пазіцый Вашынгтона і Масквы. Наколькі яна нечакана і што за гэтым стаіць? Адкуль што ўзялося? Адкуль вось гэта, ну я не разумею, там сапраўды нейкае там паразуменне ёсць, ці нейкая гульня, ці што гэта? Тут шмат сітуатыўнага. Тут відавочна, што Трамп жадае скончыць вайну ва ўкраіне як мага хутчэй. Яго не цікавіць вынік. Яго не цікавіць, на якіх умовах гэта будзе зроблена. Больш-менш прыстойна ў тым сэнсе, што не будзе такой крытыкі, што паўтарыўся сыход амерыканцаў, як гэта было ў Афганістане. Прычым нават тут бы я ўжо сябе паводзіў асцярожна. Магчыма, калі будзе у вас магчымасць нейкім чынам вельмі хутка знайсці паразуменне з Масквой,
Москвой, там Трамп, напэўна, можа пайсці нават яшчэ на большыя кампрамісы і сабступкі ў расійскім накірунку. Мэта ў Трампа відавочная і досыць простая: паспрабаваць выцягнуць Москву, так бы мовіць, з кітайскіх кіпцюроў, перацягнуць Москву і расійскія рэсурсы на амерыканскі бок. Вось на гэта, вось такія ў яго ідуць спадзяванні. Што тычыцца Путина, ставлення до Путина, ну, я не думаю, что там некая приязнасць адыгрывае асаблівую роль. Трамп гэта не пра нейкія пачуцці, не пра асабістую прыязнасць. Тое, што зараз сітуатыўна дапамагае, што выглядае перспектыўна, ну, то яны фактычна і робяць. Зараз задача прыкладна такая: паспрабаваць скончыць як мага хутчэй вайну ва ўкраіне, ну а далей працаваць разам з Расіяй па магчымасці супраць Китая. Калі атрымаецца, калі будуць перашкоды на гэтым шляху, альбо Москва адмовіцца выконваць тое, чаго жадае Трамп, што патрэбна Трампу, тут Трамп, пазіцыя Злучаных Штатаў можа вельмі хутка змяніцца. У Трампа няма стратэгіі. Гэта, канешне, катастрофа з пункту гледжання палітычнага, калі чалавек кіруе наймацнейшай краінай гэтага свету, рэагуе сітуатыўна, рэагуе эмацыянальна і фактычна не разумее, не жадае разумець, што адбываецца, якія могуць быць надступствы, альбо яго гэта наўпрост не цікавіць. Ну, я разумею, што гэта Трампа асабліва не цікавіць. Ён ужо ў сталым узросце, нягледзячы на ўсе яго амбіцыі, хутчэй за ўсё, ну, прынамсі, калі Канстытуцыя Злучаных Штатаў зменена не будзе і будзе дзейнічаць, ён пакіне сваю пасаду напрыканцы гэтага тэрміна. А што будзе пасля гэтага, што будзе пасля яго асабліва не цікавіць. Так што ў гэтым сэнсе ніякай стратэгіі там і не было і не было. Ці зможа Расія гэтым скарыстацца? Я б тут таксама не перабольшваў расійскія магчымасці. Рыторыка Трампа, яна вельмі прыемная, яна расіянам падабаецца. Тое, чаго яны могуць дасягнуць на перамовах, ну, гэта таксама вынікі, якія іх прынамсі на пэўным этапе, на прамежкавым этапе, я б сказаў так, задаволіць могуць. Вось. А што тычыцца будучыні, калі ці гатовыя яны гуляць у гэтым свеце па правілам Трампа і стаць, так бы мовіць, ад сатэліта альбо васала, калі жадаеце, Китая, перайсці на такі ж сама статус, але ў Злучаных Штатаў, ну, тут я, шчыра кажучы, не ўпэўнены. І не ўпэўнены, што Китай з гэтым пагадзіцца. Вось гэтае слово. Вы сапраўды пазіцыю Расіі адносна Китая так вось і акрэсліваеце, пазіцыя васала? Ну, васал это у гэтым сэнсе трошки напэўна перабор. Усё ж таки Расія гэта ядзерная дзяржава і магутная дзяржава, нягледзячы на ўсю тую слабасць, якую яна прадэманстравала у вайне супраць Украіны. Но калі так трошки такога асаблівага велізарнага перабольшвання у гэтым няма. Зараз, мне падаецца, Трамп сапраўды спрабуе перацягнуць вось таго самага васала ад Китая на свой бок. Я удакладніў менавіта таму, што вот акурат таки хацеў задаць пытанне наконт наколькі можна спадзявацца, што гэта атрымаецца адцягнуць Расію ад Китая. То есть наколькі Расія на гэта гатова пайсці, наколькі гэта ім выгадна і наколькі адпусціць друг Сі. Ну, мы ж маем справу з Трампам, які настолькі упэўнены ў сябе, які упэўнены, што ўсе павінны, што ён, вось гэтая тая геніяльнасць свая, якую ён падкрэслівае. Тое, што ён самы моцны, што толькі ён у стане вырашыць праблемы і пытанні. У мяне складваецца ўражанне, што вось у гэтай кампаненце ён сапраўды прадстаўляе сябе такім, у якога ён верыць. Ён прызвычаіўся да таго, што ўсё робіць так, як яму патрэбна. Таму вось і гэты ўсплеск эмоцый у адносінах да Зеленскага,
Бо Зеленскі, якога ён не паважае, які ему відавочна не падабаецца, да якога ён, напэўна, ненавісць нейкая ёсць і звязаная з тымі сімпатыямі, з той палітыкай дэмакратаў, якая была, і супрацоўніцтва украінскага кіраўніцтва з дэмакратамі, але мне падаецца, што найбольш яму не падабаецца то, што вось той чалавек, прадстаўнік маленькай з яго пункта гледжання краіны, пайшоў супраць яго, дазволіў сабе крытыкаваць гэтага Трампа, дазволіў сабе не падпісаць тое, што прапанавалі амерыканцы, дазволіў сабе павесці сябе самастойна ў адносінах да амерыканскіх чыноўнікаў, ды яшчэ і прайсціся па самому Трампу. Вось таму і ідзе такая дзіцячая рэакцыя. Ну як гэта так? Я же тут паную. Тут ужо ўсе гуляюць по маім правілам. Яны ж нават гэта падкрэслівалі падчас перамоў, яшчэ да перамоў з Расіяй, што ў прэзідэнта Трампа, калі я не памыляюся, гаспадар Хексет, кіраўнік Пентагона, гэта казаў, у прэзідэнта Трампа ёсць канкрэтны план, і по гэтаму плану ўсё і адбудзецца. Расія будзе рабіць тое, што ёй скажуць. Украіна будзе рабіць, што ёй скажуць. І альбо, как казаў гаспадар Венс, у горадзе зараз новы шэрыф. І гэты шэрыф будзе казаць, як вы ўсе будзеце жыць. Так што ў гэтым сэнсе мне падаецца, што ён упэўнены, што ён у стане перацягнуць таксама і Расію. Прынамсі, паспрабаваць гэта зрабіць. Ну, Кітай пакуль паводзіць сябе стрымана, яны заўсёды сябе паводзяць выхавана, стрымана, досыць узважліва, но яны, канешне, вельмі уважліва адсочваюць тыя падзеі, якія адбываюцца. А Расія, дарэчы, выглядае досыць збянтэжана, бо для Пуціна, я думаю, паводзіны Трампа гэта таксама пэўны шок, якога ён не чакаў. Ён жа сваё грамадства на працягу ўжо дзесяцігоддзяў індактрынаваў у антызаходнім накірунку. Галоўны вораг гэта Злучаныя Штаты. Усё дрэннае паходзіць са Злучаных Штатаў. Дарэчы, я думаю, што гэта шмат у чым яго асабістыя ўяўленні. А вось тут гэтыя Злучаныя Штаты, яны нібыта ўжо і не вораг. І шмат таго, што яны кажуць, той жа Трамп супадае з расійскімі наратывамі. І яны таксама ціснуць, а можа яны будуць сябрамі, а можа там будуць нейкія стасункі. Для Расіі гэта таксама вельмі такая сітуацыя надзвычайная. Я думаю, яны усяго гэтага не чакалі, яны не чакалі гэтай хуткасці. Яны, напэўна, разлічвалі на тое, што атрымаецца забаўтаць гэтыя перамовы, дасягнуць як мага большага, вось цягам цяжкіх перамоваў, а тут прыходзіць Трамп, он кажа, ніякіх доўгіх перамоваў не будзе. Мы тут раз, і ўсё вырашылі. Так што ў гэтым сэнсе Расія зараз таксама стаіць пад шэрагам пытанняў, перад шэрагам пытанняў. А што тычыцца кітайцаў, ну, яны не дазволяць так, каб Расія пры ўсім жаданні, калі нават паспрабавала сысці з зоны іх інтарэсаў і ўплыву, яны падтрымлівалі Расію на працягу ўсёй гэтай вайны. Яны што, падтрымлівалі яе для таго, каб яна напрыканцы проста сышла да Трампа? Ну не, думаю, так не атрымаецца. Ну так, як жартуюць уже асобныя там телеграм-каналы гумарныя пішуць про тое, што нібыта вот на гэтых перамовах ужо прапаганда разганяе расійская тэзіс, што ўжо дамовіліся, гэты прэзідэнт ЗША гадзіць у расійскіх пад'ездах не будзе, у адрозненні ад усіх сваіх папярэднікаў. Ну наколькі яно там это ўсё спрацуе, паглядзім, але шэрыф шэрыфам. Я там разумею, там пакуль Клінт Іствуд не прыйдзе, то там шэрыфы могуць стварыць все, што хочуць разам з іншымі там каўбоямі і бандитамі, але с аднаго боку казаць про тое, что там як это вы можете тут мне тут что-то там абраджаць і нейкія словы абразы ў мой бок казаць, это я могу посылать и тут характарыстыкі ганебныя даваць вам, а вы тут у мой бок не можете. Гэта у вас там свободы СМИ нема, а у нас, ну то, что тут у нас тут проблемы со СМИ, то это наше дело, это не притискание, это у вас там. И все остальное, гэта у вас, а у нас там все нормально, хотя можно перелічыць по пальцам там и умешальніцтва у выборы, не будем говорить, кто куды умешивается, хопіць прысутнасці и сустрэчы с АФД пэўных амерыканскіх чыноўнікаў. Это, конечно, не умешальніцтва, это другое, але на фоне, вот не падаецца, что
чымсьці падабаецца да аднаго жестачайшего лідера таксама адной краіны? Не, ну там пэўнае, конечно, падабенства ёсць, калі аўтакратаў параўноўваць. І зноў жа, я бы з Трампам, конечно, тут трэба паводзіць асцярожна сябе ў тым сэнсе. Злучаныя Штаты па-ранейшаму, нават на чале з Трампам, гэта дэмакратычная краіна. І я спадзяюся, што амерыканская дэмакратыя вытрымае і Трампа, яна шмат што вытрымала за сваю гісторыю. І не павінна, я не належу да тых алармістаў, якія лічаць, што гісторыя дэмакратыі ў Злучаных Штатах скончыцца разам з Трампам. Я думаю, што хутчэй ўсё ж таки Трамп і прыходзіць і ўходзіць, дэмакратыя ў Злучаных Штатах застаецца. Але гэта сапраўды сур'ёзнае выпрабаванне, і аўтакратычныя тэндэнцыі яны у Трампа відавочныя, і сімпатыі відавочныя. Калі паглядзець і першы яго, дарэчы, прэзідэнцкі тэрмін, і зараз гэта яшчэ больш гэтага, як ён выказваецца пра рознага кшталту аўтакратаў, наколькі яны яму прыемны, наколькі яны яму падабаюцца. Ён жа нават заяўляў, што ён улюблёны ў Кім Чен Іна. Вось, і Пуцін яму відавочна па-чалавечы падабаецца. Ну, падабаецца, пакуль у іх сур'ёзных канфліктаў не было. Будуць канфлікты, сітуацыя можа з Трампам, з ягоным тэмпераментам вельмі хутка змяніцца. Трамп, ён жа не прадказальны. Чым мы займаемся апошні час? Я маю на ўвазе і тых, хто прафесійна займаецца рознага кшталту аналітыкай, і на пабытовым узроўні. Вось Трамп сустракаецца з прэсай, альбо піша нешта ў сваіх сацыяльных сетках, вельмі супярэчлівыя рэчы, якія ён потым сам аправяргае з велізарнай колькасцю фейкаў, і адразу гэта пачынае абмяркоўвацца. Ну, інакш яно быць і не можа. Гэта самы магутны чалавек на планеце на дадзены момант. Вось. Ну, у яго атрымліваецца панаваць, навязваць нам свае тэмы і панаваць, вылучаць, вызначаць, які дыскурс насамрэч атрымліваецца. І ў гэтым сэнсе гэта, канешне, для яго вельмі важна, яму гэта падабаецца. Што тычыцца Лукашэнкі, ну, Лукашенко, мне падаецца, абраў самую разумную стратэгію ў гэтым кантэксце — маўчанне. Я думаю, што Лукашэнкі гэта цяжка атрымліваецца, маўчаць і не выказвацца па знешнепалітычным пытанням, але ён, напэўна, для сябе зразумеў, будзе нешта такое сказана, як ён ужо ў свой час на прэс-канферэнцыі тады зрабіў, гэта амерыканцы не замецілі, бо іх гэта не цікавіла, гэтыя заявы наконт Маска і Трампа, і хто там што зігуе. Ось, Лукашенко для сябе зразумеў, скажаш нешта такое дрэннае, вось атрымаеш ад новага шэрыфа. То бок для іншых аўтакратаў, і для Лукашэнкі, і для Пуціна, Трамп з аднаго боку прыемны, бо ён пляжыць іх ворагаў, кшталту Зяленскага, але з другога боку ён непрадказальны, і ён чакае, што і астатнія будуць гуляць па ягоных правілах. А правілы ў Трампа змяняюцца, як вядома, падчас гульні, і ахвярай гэтых правілаў трампаўскіх можа стаць і Пуцін, ахвярай можа стаць і Лукашенко. Вось давайте да Лукашэнкі, вось гэтага трэку амерыканскага у бок рэжыма Лукашэнкі. Ну, нібыта трэку, скажем так. Адразу, як толькі з'явілася інфармацыя ад Сміта пра тое, што вось ён быў, сустракаўся з Лукашэнкам і Церцелем, вывез 3 палітвязняў, прагучалі словы пра пачатак перамоўнага працэса, вызваленне вялікай колькасці палітвязняў, магчыма, нават спынення рэпрэсій, і ўсе пачалі задумвацца, а што ж это такое здарылася? Чаму Вашынгтон, ад якога чакалі, што ён, калі зверне увагу на Мінск, на Беларусь, то гэта будзе у ледзь не ў апошні момант, там калі-небудзь там праз пару гадоў, можа быць, справа дойдзе, а не фактычна праз месяц пасля прыхода да ўлады. І тут такое. І тут з'яўляецца інфармацыя, што вось гэты трэці невядомы вызвалены чалавек, ну, называецца яго імя, а Пракоп'яў выказвае меркаванне, ну, ці, скажем, нават перакананне, што гэта супрацоўнік ЦРУ,
якога ЗША выцягвалі, ну то есть карацей кажучы, свой чалавек вельмі важны, якому было вельмі важна Амерыкі выцягнуць, і што вось менавіта за гэтым усё і стаіць. Ну прысутнасць Церцеля ў прынцыпе як бы як доказ гэтай гіпотэзы Прокоп'ева выступае. І ў такім выпадку, як вы лічыце, ўсё ж таки што стаіць за гэтым? Гэта сапраўды пачатак перамоўнага працэса, ці гэта сапраўды вось выцягнулі аднаго чалавека, прыкрылі яго, выцягнуўшы яшчэ двух чалавек, і ўсё, і на гэтым ўсё спыніцца? Тут насамрэч вельмі цяжка гэта ацэніць, таму што вось наконт гэтага трэцяга чалавека, грамадзяніна Злучаных Штатаў, наколькі я разумею, паміж іншым, мы пра яго зусім няшмат ведаем, каб рабіць такія сур'ёзныя высновы. І незразумела насамрэч, на якім узроўні працуюць зараз Злучаныя Штаты. Сміт гэта з аднаго боку прафесійны дыпламат со спецыялізацыяй ўсходняя Еўропа, памочнік дзяржаўнага сакратара па ўсходнееўрапейскім. Калі не памыляюся, ён займае у яго пасада, ён намеснік памочніка дзяржсакратара па ўсходняй Еўропе, прыкладна так, калі не памыляюсь, яго пасада. І гэта тут пытанне, на якім узроўні, калі ўвогуле прыняты ў Злучаных Штатах нейкія рашэнні. Гэта ўзровень дзяржаўнага сакратара Рубіо, альбо гэта на ўзроўні самога Трампа. Гэта пакуль абсалютна незразумела. Можа, гэта працяг тых дыпламатычных намаганняў, якія прыкладала яшчэ і былая адміністрацыя Байдена. Усё гэта пытанне адкрытае. Пакуль з гэтай гісторыі нічога вялікага не выйшла, і гэта дае падставы думаць, што можа быць нейкі працяг. Каб гісторыя гэта скончылася, напэўна, на гэты конт выказалася бы і амерыканскі бок, і выказаўся бы і беларускі бок. Яны, так бы мовіць, адкрылі гэтая дзвер, і яна застаецца пакуль адчыненай. Назовем гэта так. Што мы ведаем на дадзены момант? З гэтай публікацыі Нью-Йорк Таймс пра тое, што нібыта амерыканцы дамагаюцца вызвалення палітзняволеных. Усіх палітзняволеных альбо значнай колькасці, у тым ліку і вядомых палітзняволеных. Потым там гаворка ідзе нават пра спыненне рэпрэсій. Ну тут я бы вельмі асцярожна падыходзіў, што значыцца спыненне рэпрэсій у сістэме каардынат Лукашэнкі. Калі вы Лукашэнку запытаецеся пра рэпрэсіі, ён вам адразу адкажа, ніякіх рэпрэсій у Беларусі ніколі не было. Так што няма чаго спыняць. Калі б гэтую палітыку праводзіла мінулая адміністрацыя Байдена, гэта выглядала б лагічна. Яны уздымалі тэму палітзняволеных, яны ўзнімалі тэму дэмакратызацыі Беларусі. Для сённяшняй адміністрацыі, гэтыя тэмы мне падаюцца абсалютна не цікавіць іх распаўсюджванне дэмакратыі. Якая дэмакратыя, калі Вэнс абрынуўся на ліберальную дэмакратыю ў Еўропе з самай жорсткай крытыкай. Таму я думаю, што асабліва іх палітзняволеныя та беларускія і цікавіць-то не маглі. Так ці інакш гэта інфармацыя паступіла. Я сыходжу з таго, што тут ідзе сапраўды гульня, звязаныя з асаблівымі стасункамі Беларусі, дарэчы, не толькі з Расіяй, але і з Кітаем. Прычым, магчыма, ёсць у амерыканцаў сапраўды спадзяванне, надзея, альбо яны проста жадаюць паспрабаваць выцягнуць Беларусь у пэўнай ступені і з расійскага ўплыву, і з кітайскага ўплыву. Гэта можа мець пэўны сэнс з пункту гледжання амерыканцаў. Для гэтага з Лукашэнкам трэба супрацоўнічаць, для гэтага Лукашэнку трэба падаць, так бы мовіць, руку. Вось гэта зроблена. З другога боку, калі гэта нічога такога няма і ніякіх перамоваў там няма, то хаця б такая ўжо публікацыя, гэта магчымасць, пасеяць пытанні, пагоршыць стасункі паміж Расіяй і Беларусю, хаця я думаю, калі гэта сапраўды мэта, то мэта вельмі наіўная. Хутчэй за ўсё, расіяне добра ведалі пра гэтыя візіты, гэта ўсё было гаворана, на такую рызыку Лукашенко не пойдзе. Каб там сустракацца з амерыканцамі, а гэта ж усё яшчэ было і до апошніх падзеяў, што гэта ўсё зрабіць і потым такі выклік у бок Расіі.
Хутчэй за ўсё не. Ну гэта амерыканскі бок. Што тычыцца Лукашэнкі, ну з Лукашэнкам усё досыць проста. Ён разумее сітуацыю, ён разумее, што калі ўсё ж такі вайна ва ўкраіне спыніцца, сітуацыя істотна ў Еўропе не зменіцца, жалезная заслона нікуды з еўрапейскага боку хутчэй за ўсё не знікне, а ён апынецца сам насам з Расійскай Федэрацыі. Прычым з той Расійскай Федэрацыі, якая ўсё ж такі ўсіх сваіх мэтаў ва ўкраіне не дамаглася. І Лукашенко разумее, што ціск на яго будзе зусім іншы. І праблемы ў яго з Масквой могуць быць зусім на іншым узроўні. У такіх умовах атрымаць дадатковыя кантакты з амерыканцамі, дадатковае поле для манёвра, ну для Лукашэнкі гэта было б цікава. Таму я не выключаю, што там ідуць нейкія перамовы з амерыканскага боку з мэтай адцягнуць Лукашэнку ад Китая і ад Расіі, альбо прынамсі паслабіць уплыў Расіі на Беларусь з аднаго боку, з другога боку з Лукашенка здабыць сябе поле для манёвра, ну і на ўсялякі выпадак, калі атрымаецца, як ён гэта заўсёды робіць і досыць паспяхова падмануць, абвесці вокруг пальца тых жа амерыканцаў. Сказаць, што я вось гэта і гэта зраблю, а потым, ну, як звычайна, з Лукашэнкі, як мы ведаем, словы ад справаў моцна адрозніваюцца. Вы у сваім тэлеграм-канале написали, дарэчы, нешта я так заслухаўся, что забыўся прарэкламаваць тэлеграм-канал спадара Александра Фридмана. Спасылочка тут будзе у нас на экране, калі ласка, заходзьце, подписывайтеся, небяспечна не подписывайтеся, але абавязкова чытайце, будьце як Лукашук. Вот Лукашук заўсёды чытае спадара Александра Фридмана і цытуе нават у эфірах. Таму, каб не пропусціць наши эфиры і паслухаць гэтыя цытаты, подписывайтеся на YouTube канал Еўрорады, ставьте свои падабайки, націскайте на звоночек и расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Ну и безумоўно можете падтрымаць нас праз Patreon ці задать свое пытанне. Так вось, вы пишете: можно толькі здагадвацца, якія тытанічныя унутраныя намаганні прыкладае Александр Лукашенко, каб у звыклым для сябе стылі не пракаментаваць публікацыю выдання New York Times, якое прыпісала яму гатоўнасць абмяняць санкцыйныя паслабленні на вызваленне палітвязняў і, страшна нават падумаць, адмову ад рэпрэсій. Вот вы можете толькі гадаць, а я, слухаючы вас, зараз падумаў, а можа адказ-то вось гэта, чаму ён маўчыць, вельмі просты. Слухайте, мы ж нешта зусім за гэтымі апошнімі навінамі забыліся пра інаўгурацыю. Лукашенко ўжо тут как бы там элегантную перамогу чарговую атрымаў, павінна быць інаўгурацыя і такі падарунак з-за акіяна, перамовы, пацяпленне адносінаў з ЗША да інаўгурацыі. А зараз што-небудзь ляпне ў сваім стылі, атрымае адказ з Вашынгтона і ўсё, і падарунку гамон. Тут трэба стрымлівацца, тут вельмі трэба стрымлівацца, і Лукашенко ж ён бачыць, што і сочыць уважліва, дазволіў сябе Зеленскі пайсці супраць Вашынгтона, дазволіў сябе рэзка раскрытыкаваць Вашынгтон. І вось што адбылося. Ну, зноў жа, канешне, значэнне Беларусі, яно непараўнальнае, калі мы бярэм Украіну. Украіна гэта зусім другая гісторыя, але ўсё ж таки тут Лукашенко для сябе зразумеў, трэба маўчаць, інакш можна і сапраўды нешта сапсаваць. Ну і сітуацыя, яна і для Расіі, і для Беларусі, яна вельмі спрэчная і супярэчлівая. З аднаго боку, вось з'явіўся гэты Трамп, які тут такія рэчы прамаўляе, пра якія яны раней і марыць не маглі. Ён паўтарае фактычна шмат у чым тое ж самае, да яшчэ больш рэзка і нават у нейкай ступені больш цынічна, што раней казалі ў Маскве і раней казалі ў Мінску. Ну і што цяпер? Ён сябра, з ім можна дамовіцца, можна пайсці ў яго накірунку, можна там марыць пра нейкае пацяпленне істотнае стасункаў, а калі пайдуць патрабаванні, яны ж таксама бачаць, вось як гэта ідзе, гэтая гісторыя з патрабаваннямі да Зеленскага. Прыехалі, вось дамова, у цябе гадзіна. Вось гадзіна, каб падпісаць. Не падпісаў,
пачынаецца тое, што мы зараз бачым. І тут вельмі цікава, канешне, і гэты украінскі вопыт ён будзе каштоўны. Ціск, ці атрымаецца ў Зяленскага вытрымаць гэты ціск. Магчыма, калі амерыканскі бок, калі той жа Трамп зразумее і пабачылі себе, што вось так яно не атрымалася. Вось паспрабаваў націснуць, паспрабаваў прыжаць, паспрабаваў абразіць. Не атрымалася. Ну, прыйдзецца іншым чынам размаўляць. Вы ведаеце, тут вельмі важна сачыць за кантэкстам, у якім розныя рэчы прамаўляюцца. Вось калі б на месцы Трампа, умоўна кажучы, быў Макрон, альбо Шольц, альбо Стармер, альбо Туск, і вось былі такія тырады, як яны ідуць, но яны б не пайшлі, бо гэта у людзей зусім іншы ўзровень культуры. Таму тое, што піша Трамп, яны бы не пісалі. Але іх словы, яны маюць зусім іншую вагу. У Еўропе ўсё ж такі, асабліва ў параўнанні з Расіяй, як мы бачым, таксама і ў параўнанні са Злучанымі Штатамі палітыкі ўсё ж такі больш адказна ставяцца да сваіх словаў. Для Трампа словы гэта нішто. Вось яму сёння падабаецца так казаць, ён гэта робіць. Заўтра ён будзе казаць зусім іншыя рэчы, не звяртаючы ўвагу. Ён можа сябе на сваёй пазіцыі дазволіць казаць тое, што яму падабаецца, і рабіць гэта так, як яму гэта падабаецца. І яму ад гэтай сітуацыі ён атрымлівае асалоду. Каб прадэманстраваць стаўленне да словаў, я проста звярнуся да прыклада Венса. Венс у свой час быў досыць радыкальным крытыкам Трампа. Ён нават параўноўваў Трампа з Гітлерам. І што? Што мы бачым сёння? Сёння і Венс, і Трамп, яны лепшыя сябры, і Венс працуе віцэ-прэзідэнтам у Трампа і лічыцца магчымым наступным галоўным кандыдатам на дадзены момант на пасаду прэзідэнта пасля Трампа. І што, казалось бы, у еўрапейскім кантэксце, ці магчыма себе гэта ўявіць, што ты прыблізіш да сабе чалавека, які так пра цябе выказваўся. А вось прайшоў пэўны час, і калі ласка, тое ж самае з Зяленскім. Учора была гэтая трада гнеўная, нават ён сваіх сыноў, ну не то, што я не думаю, што ён там сваіх сыноў падключыў, яны самі падключыліся, яны нават пагражаюць кінуць Зяленскага за краты, там ідуць ужо нават адкрытыя пагрозы. А што было пазаўчора? Пазаўчора Трамп казаў, што Зяленскі яму нават у чымсьці сімпатычны. Ну, можа, заўтра ён устане з іншай нагі і пабачыць іншыя магчымасці заключыць тую дамову, якую яму патрэбна, і зменіць сваё стаўленне да Зяленскага. І раптам мы пабачым, што ў Зяленскага, як кажа Трамп, не 4%, а 44%. Таксама магчыма. Вот вы звярнулі ўвагу на тое, што Лукашенко-то ніяк не каментуе і маўчыць вось гэтую сітуацыю з адносінамі, скажем так, магчымасцямі наконт ЗША. Затое выказаліся ўжо Шпакоўскі і дырэктар бібліятэкі Гігін. Прычым как бы два розныя аспекты закранули. Шпакоўскі наконт вызвалення палітвязняў, знакавых фігур, дзе ён сказаў: ну а що нам іх ужо там типа тут баяцца, але трымаць іх тут не трэба, калі іх выгнаць з краіны, то как бы чаму не выгнаць, хай едуць там на усе 4 бакі. У Беларусі ім няма чаго рабіць, как бы с аднаго боку. А Гігін закрануў тэму на тое, што ну конечно тут вот Амерыке давяраць не варта. Амерыка конечно выношвае думкі про тое, як нас адцягнуць ад Расіі, але ж мы там памятаем, яны яшчэ ў 19-м годзе хацелі адцягнуць, але мы зрабілі ўсё магчымае і толькі яшчэ платней сталі з Расіяй і Китаем. Такие молодцы. То есть это вот оказывается, нам рассказывают, что санкции штурхают, а это оказывается Трамп там как бы, а Гігін вот сотоварищи как бы насуперак Трампу вырашили в уши отморозить и зацеловать Путина у дёсны. Ну але вот все ж таки гаворка ідзе, это проговариваются тезы, на что готовы Минск пайсці? Я б усё ж таки тут адрозніваў гэтыя два выпадкі Шпакоўскага і Гігіна. З аднаго боку, Шпакоўскі, ён жа вядомы як чалавек, які ўжо ў сваім жыцці змяняў погляды, прычым змяняў іх кардынальна. Наколькі я разумею, у маладосці ён сімпатызаваў дэмакратычнаму руху, нават удзельнічаў, досыць актыўна удзельнічаў у ім, а сёння ён адзін з асноўных прапагандыстаў лукашэнкаўскага
рэжыму. І вось гэтая прагматычнасць шпакоўская, пэўная гнуткасць шпакоўская, яна ў гэтых словах прысутнічае. Гэта ж якраз вось такое гнуткае выказванне. Ну навошта яны нам ужо патрэбны? Напэўна, у кіроўных колах гэта абмяркоўваецца. Такія людзі, як Шпакоўскі, яны вельмі добра разумеюць кан'юнктуру. Яны разважаюць ў сваім калідоры магчымасцяў. Яны дакладна ведаюць, што яны не прагаворваюць тое, што тэарэтычна немагчыма, пра што гаварыць нельга. Я тут у гэтым сэнсе рэжым Лукашэнкі вельмі жорстка кантралюе ўсю тую інфармацыю, якая выходзіць. У іх ёсць розная, у іх раз-пораз у прапагандыстаў сустракаюцца супярэчлівыя пазіцыі, але вось такой сапраўднай фронды там у гэтай сістэме не назіраецца. Яны дакладна ведаюць, што ім можна зрабіць і што нельга зрабіць. У гэтым сэнсе я думаю, што Шпакоўскі мае рацыю. Калі такія людзі, як Калеснікава, Бабарыка, Статкевич, Ціхановскі і іншыя вядомыя палітвязні, Бяляцкі, канешне, калі яны будуць вызвалены, тут магчымасцяў застацца ў Беларусі ў іх не будзе. Іх будуць з краіны выціскаць, іх будуць выкідваць, і гэта, напэўна, будзе умовай вызвалення. І тут хутчэй за ўсё ж такі пытанне, а ці пагадзяцца яны на тое, каб з'ехаць, альбо іх проста прымусіць гэта зрабіць. У выпадку Віктара Бабарыкі, ну я себе, шчыра кажучы, я магу уявіць, што пасля таго, што ён перанёс за гэтыя апошнія гады, думаю, што можа такога асаблівага жадання заставацца ў Беларусі, а любая жизнь у Беларусі, любое жыццё ў Беларусі для Бабарыкі будзе жыццём пад хатнім арыштам. Это будзе жыццё ў стыле Пратасевіча. Я не думаю, што Бабарыка хацеў бы жыць вось такім чынам. Магчыма, ён сапраўды з'едзе. З другога боку, у яго ёсць сын, які знаходзіцца за кратамі. Так што тут можна разважаць. А вось ці атрымаецца, напрыклад, выкінуць з краіны такога прынцыповага чалавека, як Міколу Статкевіча, які просто скажа: я не поеду. Вось, што вы за мной зробіце? Прымусам мяне выкінеце, а я паспрабую Беларусь вярнуцца. Ну да, вось як зрабілі з тым же самым Кузнечыкам, як зрабілі вось зараз с этой тройкай. Іх же просто пасадзілі ў машыну, і ніхто не ведаў, куды яны едуць. Прывезлі на мяжу і ўсё. Так паспрабаваць, канешне, можна, але ў выпадку Кузнечыка гэта зразумела, што чалавек, ну, Кузнечык, наколькі я разумею, і не жадае вяртацца, прынамсі, зараз у Беларусь. А што тычыцца вось такога прынцыповага чалавека, як вось такога радыкальна прынцыповага, я не хачу ніякім разе сказаць, што ў Кузнечыка няма прынцыпаў. Не, я не пра гэта, увогуле не пра гэта. Просто рашучасць таго ж Міколы Статкевіча, яна ж вядомая, гэта чалавек, які ўжо там з 94-го году вядзе змаганне з гэтым рэжымам. Альбо можна тут прыгадаць Паўла Северынца. Мне цяжка ўявіць, што гэтыя людзі прымуць для сябе жыццё ў міграцыі, таму што Лукашенко вырашыў іх выкінуць у міграцыі. Але ізноў жа, гэта заўсёды гэта кожны выбар кожнага чалавека, і тут я думаю, што можа нават у пэўным сэнсе мы не маем ніякіх маральнага дазволу, назовем гэта так, разважаць на гэты конт. Таму я і прыпыню разважанне на гэтую тэму. Но гэта Шпакоўскі. То бок, вось гэтая ідэя выкінуць гэтых людзей з краіны, яна мне падаецца лагічным. Што тычыцца гаспадара Гігіна, яму не пазайздросціш. У адрозненне ад Шпакоўскага, к якому вы дадзіце Шпакоўскаму загад любіць Злучаныя Штаты, дык ён будзе па Мінску хадзіць з амерыканскім сцягам. Тут праблем няма. Галоўнае, што за гэта плацілі і каб гэта падабалася. Спадару Гігіну куды горш. Гэта чалавек з перакананнямі. Ягоная нянавісць да Злучаных Штатаў, ягоная нянавісць да Захаду, яна не штучная, яна ідэалагічная. Ён з гэтым жыве. У яго такі светапогляд. Таму яму зараз глядзець на гэтага Трампа, які нібыта ўжо і не вораг, а нават у нейкім сэнсе сябра, яму гэта вельмі цяжка. Ну я нават не ўяўляю сабе, як ён будзе жыць без гэтага вобраза ворага Злучаных Штатаў. Ён жа з гэтым жыве ўсё сваё жыццё, з нянавісцю да Злучаных Штатаў. А тут раптам усё так імгненна змянілася, і Злучаныя Штаты ўжо нібыта і не вораг. Вось таму ідзе гэтая канспіралогія. Пра тое, што вось да гэтага Трампа трэба ставіцца асцярожна. А можа гэта хітрыкі, а можа гэта гульні.
А можа яны тут імкнуцца нас зацягнуць і падмануць, як яны на захадзе гэта звычайна робяць. Трамп паводзіць сябе настолькі экстравагантна, я абяру тут дыпламатычны тэрмін, гэта настолькі экстравагантныя паводзіны, што нават і Пуціну і Лукашэнку цяжка з гэтым спраўляцца. Пуцін ён мусіць там нешта казаць, а Лукашенко для сябе абраў найлепшую стратэгію: маўчаць, маўчаць і яшчэ раз маўчаць. Ах, вось такая ситуация. Дарэчы, як вы думаете, так, яшчэ раз нагадываю усім про необходимость подписаться на телеграм-канал спадара Александра Фридмана. Спасылочка у нас тут будзе на экране. Ну и не забывайте подписаться на YouTube канал Еврорадио. Ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек и подтрымлівайте нашу працу праз Patreon ці іншымі магчымымі сродкамі, методамі, яны ёсць там таксама усе прапісаныя. Дарэчы, хотел бы запросить усіх ахвочых, хто у Варшаве альбо неподалёк. Завтра прымеркаваная до дня родной мовы будзе імпрэза ладзіцца, і ў моладзевым хабе будзе такая наша сумесная фактычна імпрэза разам з Лявонам Вольскім. Пачынаецца о 18 гадзіне. Спачатку мы з вами паразважаем про беларускую нацыянальную ідэю, дакладней про мову як адзін са складнікаў нацыянальнай ідэі, а потым будзе акустычны канцэрт нашага выбітнага песняра Лявона Артуровича Вольскага. Я хотел бы яшчэ звярнуць увагу на такі момант. Усё ж таки, калі размова ідзе про, там шлі гаворка про тое, что не толькі вызваленне палітвязняў, спыненне рэпрэсій, але і там каб расійскіх баз не было на беларускай тэрыторыі, каб вучэнні прайшлі не пры наяўнасці 100-150 тысяч расійскіх вайскоўцаў. Ну і ўвогуле тэма, якую закрануў Гігін, той же самы адцягванне Беларусі ад Расіі, як Расіі ад Китая. І такія вось, маўляў, планы ёсць у Вашынгтона і у Трампа. Як вы думаеце, ці можа спадзявацца Трамп, што сапраўды вось гэтае яго спадзеў можа ў нейкай ступені здзейсніцца? Хай не адарваць, хай не выцягнуць, но прынамсі дыстанцыю нейкую пэўную стварыць. А я не ўпэўнены, што тут гаворка ідзе пра Трампа. Я нават магу себе добра ўявіць, што калі ў Трампа запытаюцца, што вось ёсць такі Лукашенко, які нават хацеў бы яго вылучыць на Нобелеўскую прэмію, і ён можа запытацца: а хто гэта? Я не ўпэўнены, што Трамп у стане ўвогуле знайсці Беларусь на мапе. Хутчэй за ўсё, з майго пункта гледжання, такое зандзіраванне ідзе ў Злучаных Штатах у гэтай адміністрацыі, але на такім досыць нізкім узроўні. Яны пакуль шукаюць магчымасці, яны правяраюць, што там магчыма, у якім напрамку, пасля таго, як гэта выйдзе на больш такі высокі ўзровень. Прыкметна, што Лукашенко гатовы сустракацца з людзьмі, статус які непараўнальны. Раней, вось калі проста параўнаць з мінулым, першы прэзідэнцкі тэрмін Трампа, у Мінск прыязджае Майк Пампео, дзяржсакратар. У Мінск прыязджае Джон Болтон, памочнік Трампа па дзяржаўнай бяспецы. Гэта зусім іншы ўзровень. А што зараз? А зараз тут гаворка ідзе пра намесніка, памочніка дзяржсакратара па ўсходняй Еўропе. То бок гэта зусім гэта досыць нізкі ўзровень насамрэч. Не, я нічога не хочу там сказаць пра спадара Сміта. Гэта дыпламат з пэўным вопытам. Для дыпламата гэта сур'ёзная пасада, но спадар Сміт звычайна, я думаю, з прэзідэнтамі і кіраўнікамі ўрадаў не сустракаецца. Калі ўвогуле сустракаецца, так з міністрамі замежных справаў. Тут жа мы бачым зусім іншую сітуацыю. Ён прыязджае, яго вядуць да Лукашэнкі, яго вядуць да Церцеля. Перш за ўсё да Лукашэнкі, канешне, а Церцель гэта у гэтай іерархіі ніжэй, канешне, але вось зацікаўленасць відавочная. Лукашенко бы хацеў бы паляпшэння стасункаў. Ён хацеў бы атрымаць магчымасці. Гэта тая сітуацыя, калі і хочацца, але адначасова і небяспечна. Ён жа ўсё разумее, ён жа на гэтай кухні заўсёды бывае. Ён ведае Пуціна, ён ведае светапогляд Пуціна, ён ведае светапогляд
іншых расійскіх кіраўнікоў. Ён дакладна памятае пра свой вопыт 20-го году, як да яго ставіліся ў Маскве, якія там былі адносіны. Таму і паводзіць ён сябе звыш асцярожна, ведаючы, што зробіць ён крок не ў тым напрамку, могуць узнікнуць сур'ёзныя праблемы. Я б, дарэчы, хацеў бы яшчэ звярнуць увагу на ролю Івана Церцеля. Вось ён на дадзены момант для Лукашэнкі становіцца адной з галоўных фігураў. Хто сустракаецца з амерыканцамі? Лукашенко і Церцель. Ну, можна было б падумаць, ну добра, Сміт гэта ўсё ж такі кадравы дыпламат. Таму лагічна было б, калі б на сустрэчы прысутнічаў кіраўнік МЗС Рыжанкоў, альбо той же кіраўнік адміністрацыі Крутой, найбліжэйшыя да Лукашэнкі асобы. Ну, пра Качанаву я тут у гэтым кантэксце казаць не буду. Я не думаю, што яе Лукашенко выкарыстоўваў там да нейкіх перамоваў, але ёсць людзі з яго бліжэйшага атачэння. Іх у гэтым кантэксце не было. Яны на гэтых перамовах не прысутнічалі. Добра, яны Сміта, мне падаецца, лічаць супрацоўнікам ЦРУ. Пытанне адкрытае, ці сапраўды ён там супрацоўнікам з'яўляецца, ці не, можа з гэтай прычыны Церцель. Але мне падаецца і іншы момант важным. Церцель гэта кіраўнік камітэта дзяржаўнай бяспекі. Акрамя таго, што мы ведаем пра Церцеля і пра яго светапогляд, асаблівыя стасункі з Масквой, маскоўскія чэкісты, беларускія чэкісты, што вядома пра ягоныя выказванні, падтрымка Расіі ў вайне і, напэўна, яшчэ на куды большым узроўні, чым зараз ёсць, прынамсі, такія публікацыі былі. І я думаю, што Лукашенко, выкарыстоўваючы Церцеля, ён выкарыстоўвае чалавека, якому ён давярае, але адначасова гэта і сігнал Маскве. Я думаю, што тое, пра што прамаўлялі у гэтым кантэксце са Смітам, гэта было даведзена і да маскоўскага боку. І зрабіў гэта хутчэй за ўсё менавіта Церцель, паколькі ён там у Маскве, ён добра арыентуецца, ведае там гэтых сваіх калегаў, і вось гэты ўзровень КДБшны, ён ужо шмат пра што кажа у гэтых перамовах. Гэта першы момант звязаны з Церцелем. Але з Церцелем была яшчэ адна асаблівая гісторыя, звязаная з падзеямі гэтага тыдня, калі раптам у Мінску з'явіўся фельдмаршал лівійскі Халіфа Хафтар. Тут увогуле цікавы момант, бо Хафтар, ён у кантэксце сітуацыі ў Лівіі, ён за мяжой рэдка бывае, і гэта для яго ўвогуле не асабліва бяспечная гісторыя пакідаць Лівію на пэўны час. Акрамя таго, на яго ўжо працяглы час ціснуць амерыканцы з тым, каб ён спыніў шчыльнае супрацоўніцтва з Расіяй. А тут ён вырашыў усё ж такі ў Беларусі з'явіцца. Пра што яны там дамаўляліся, іншая гісторыя. Цікавы быў момант іншы. Каго Лукашенко накіраваў сустракаць лівійскага фельдмаршала? І зноў з'яўляецца Церцель. Раптам. Церцель, ну не Галоўчынка, не прэм'ер-міністр, не кіраўнік МЗС, а кіраўнік камітэта дзяржаўнай бяспекі. Гэта паказвае, што зараз ідуць, напэўна, пэўныя камбінацыі, працэсы, за кулісамі, пра якія мы асабліва нічога не ведаем, але Лукашенко выкарыстоўвае ў гэтым кантэксце аднаго і таго ж чалавека, Івана Церцеля, па лініі камітэта дзяржаўнай бяспекі. Добра, давайте на завяршэнне. Я просто для адміністрацыі спадара Трампа хацеў бы цытату Лукашэнкі, якую ён сёння выдаў падчас сустрэчы с войсковыми, узнагароджении и так далее. Мы впредь будем развивать всестороннее сотрудничество с нашими союзниками, прежде всего по АДКБ и с братской Россией. Ну вот, кто там куды хочет оттягнуть, ну, конечно, можно сказать, ён там говорит одно, тут другое, тому не варто. Ну, але вось такие промаўленні. Я б хотел на завершение звярнуться до, як вы у себе написали у телеграм-канале, галоўных еўрапейскіх выбораў 25 года. Выборы, якія пройдуць на гэтым тыдні у Нямецчыне.
І тут акурат таки напярэдадні гэтых выбараў прадстаўнікі адміністрацыі Трампа сустракаліся з альтэрнатывай для Германії, што нарабіла шмат такога негатыву і шуму у палітыкуме, найперш безумоўна Нямецчыны. Чаго чакаць? Будзе новая ўлада, альтэрнатыва для Германії будзе кіраваць, ну калі такую падтрымку мае? Ну, я б скажу так, я на ваше пытанне вельмі хутка могу адказаць. Калі б я зыходзіў з таго, што альтэрнатыва для Германії будзе кіраваць у Германії, то, напэўна, мы б зараз бы з вами не праводзілі гэтую перадачу, але я пакаваў бы свае рэчы і разглядаў бы іншыя магчымасці. Бо жыць у краіне, якой будзе кіраваць альтэрнатыва для Германії, мякка кажучы, мне асабіста не хочется. Ну, гэта першы момант. Другі момант, так, альтэрнатыва для Германії, у іх будуць добрыя паказчыкі. Яны зоймуць другое месца, гэта відавочна, што яны зоймуць другое месца. Тут пытанне хутчэй ўсё ж таки, колькі там будзе адсоткаў, 20, 22, 23. Ёсць пэўныя прагнозы, не пытанне, а менавіта прагнозы палітолагаў, што гэта можа пайсці ў накірунку 25%. То бок другое месца ім забяспечана, гэта выдатны вынік, улічваючы тое, што на апошніх выбарах у іх было каля 10%, трохі больш за 10%. Але ў кааліцыі іх відавочна не будзе. Ніхто з імі ўступаць у кааліцыю не будзе, і праект альтэрнатывы для Германії гэта не праект выбараў 25-го году. Яны глядзяць у будучыню, яны глядзяць на выбары 29-го году. На выбарах 29-го году яны б жадалі перамагчы, будуць спрабаваць, будуць рабіць усё для гэтага, каб перамагчы і атрымаць абсалютную большасць, і прынамсі быць у стане сфармаваць кааліцыю. Але да выбараў 29-го году пакуль яшчэ далёка, вельмі далёка. Гэтыя выбары адбываюцца ў вельмі дрэнны з пункта гледжання знешняй палітыкі час. Яны адбываюцца менавіта тады, калі трэба дзейнічаць. Вось мы бачым зараз на еўрапейскім накірунку. Стармер, Макрон, яны дзейнічаюць. Яны на наступным тыдні яны накіроўваюцца ў Злучаныя Штаты. У іх ёсць магчымасць, яны разумеюць, што зараз трэба прымаць рашэнні. Германія ў гэтым сэнсе яна паралізована. Апошнія дні прадвыбарчай кампаніі, пасля прадвыбарчай кампаніі пачнецца фармаванне ўраду, яно можа зацягнуцца, калі ён будзе складацца з 3 партый, калі з 2 гэта будзе хутчэй, і я спадзяюся, што ён будзе хутка сфармаваны, бо зараз часу, каб раскачвацца, часу, каб разважаць, часу, каб вырашаць нейкія палітычныя праблемы і супярэчнасці, іх няма. Такой важнай еўрапейскай краіне, як Германія, у дадзены момант патрэбны функцыянуючы ўрад. Я спадзяюся, што гэты ўрад, ён таксама хутка з'явіцца пасля выбараў. Хто пераможа? Ну, на выбарах перамогуць хрысціянскія дэмакраты, калі не адбудзецца нейкага форс-мажору, радыкальнага форс-мажору, і з вялікай упэўненасці можна сказаць, што будучым канцлерам Германії стане лідар хрысціянскіх дэмакратаў Фрыдрых Мерц. Якая кааліцыя будзе? Пытанне пакуль адкрытае. Магчыма, гэта будзе кааліцыя з хрысціянскіх дэмакратаў і сацыял-дэмакратаў. Магчыма, гэта будзе кааліцыя з хрысціянскіх дэмакратаў, сацыял-дэмакратаў і зялёных. Магчыма, таксама і зялёныя і хрысціянскія дэмакраты. Ну і апошні варыянт гэта хрысціянскія дэмакраты, сацыял-дэмакраты і лібералы. Ну, вось 4 варыянты, яны магчымыя, гэта залежыць ад таго, якія партыі прайдуць у Бундестаг, якія не. Ну, калі будзе кааліцыя з 3 партый, гэта будзе, як я ўжо казаў, фармаванне зацягнецца. Будуць 2, будзе хутчэй. Ну, я не думаю, што канцлерам будзе іншы чалавек, чым Фрыдрых Мерц. Ну, падтрымка Украіны захаваецца, і адносіны з ЗША будуць даводзіцца ўсё ж таки свая еўрапейская пазіцыя? Падтрымка Украіны, я думаю, захаваецца на сённяшнім узроўні, нават узмацніцца ў незалежнасці ад таго, якая будзе кааліцыя. Тут усе партыі, якія могуць удзельнічаць ва ўрадзе, усе, каго я
пералічыў, гэта партыі відавочна праўкраінскія. Што тычыцца са Злучаных Штатаў, з гэтымі Злучанымі Штатамі будзе працаваць вельмі цяжка і прыйдзецца падтрымліваць самастойны курс, асабліва у галіне бяспекі. І трэба будзе адказаць на пытанне, на якое сёння з тактычных прычынаў, з прычынаў прадвыбарчай тактыкі і ні хрысціянскія дэмакраты, ні астатнія партыі не адказваюць. Гэта удзел нямецкіх войскаў у міратворчай аперацыі ва Ўкраіне. Вельмі цяжка сабе ўявіць, што такія краіны, як Францыя, Великабрытанія, свае войскі накіруюць, магчыма, таксама Швецыя, Данія і іншыя, а Германія застанецца ў баку ад гэтага. Ну, зараз проста палітычна няма сэнсу гэта падкрэсліваць, бо з гэтай тэмай ты толькі можаш страціць галасы. Але гэтая тэма абавязкова будзе, і я думаю, што калі гэты міратворчы кантынгент ён будзе, там будуць удзельнічаць і нямецкія вайскоўцы. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Пачынаюцца лекцыі ў спадара Александра, таму адпускаем яго нагадваючы пра неабходнасць падпісацца на тэлеграм-канал спадара Александра Фрыдмана і YouTube-канал Еўрарада. Таксама чакаю вашай падпіскі і вашай падтрымкі. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.